Терра Марія шляхам легіянера Марыі. Хвала Езусу Христу! Сёння на зямлі Марыі вас вітаюць Алена Русецкая і Уладзімір Вайцеховіч. Хвала Христу! І сёння мы зноў будзем размаўляць аб асаблівай пашане на свяцейшай Панны Марыі, аб тым, наколькі гэта важна ў жыцці чалавека. І будзем распавядаць пра адну асобу, пра аднаго чалавека, які некалі адкрыў для сябе гэтую таямніцу і цалкам аддаў, прысвяціў сябе Марыі. Итак, Фрэнк Дафф, заснавальнік легіёну Марыі. Аднаго разу, дакладна 7 верасня 1921 года, у Дубліне у Мірахаус сабраліся 15 чалавек. Гэтых 15 чалавек прывяло на гэта спатканне адно і тое ж здарэнне. Кожнаму з іх у рукі трапіла кніга, трактат аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай Панны Марыі, і кожны з іх эту кнігу прачытаў. Але у кожнага з іх узніклі пытанні, на якія яны не маглі знайсці адказы. Адзінае, што яны знайшлі, гэта адзін аднаго, і зразумелі, што далей яны павінны ісці разам. Яны прыйшлі в гэтае месца з ружанцамі ў руках, памаліліся ружанец і звярнуліся да Маці Божай, якую яны запрасілі у форме фігуркі, которая стаяла на столе. Звярнуліся да так, каб яна вела іх далей. Каб яна дала адказ на тое, што гэта такое сапраўднае ушанаванне Марыі. І адказ быў, напэўна, нечаканым для ўсіх, але ён быў аднолькавы для ўсіх. Яны ўсе разам па натхненню вырашылі ісці ў шпіталь, дзе ляжалі цяжка хворыя на анкалогію, і несці ім навіну аб Божым валадарстве, аб Божай міласэрнасці. Легіён Марыі нарадзіўся з сапраўднага ушанавання найсвяцейшай Панны Марыі. І гэта сведчыць аб тым, што Маці Божая, калі мы яе опускаем сваё жыццё, яна не заставляе жыццё такім, як яно было да знаёмства з ёй. Жыццё цалкам мяняецца, оно становіцца дынамічным. Мы из статычных хрысціян ператвараемся ў дынамічных хрысціян, ці так, бо мовіць, апосталамі становімся. Мы становімся сябрамі Духа Святого, абранніка найсвяцейшай Панны Марыі, который праз нас пачынае дзейнічаць і натхняць нас на служэнне бліжняму. Вось такая гісторыя. І з таго часу вось гэта практыка аддання, прысвячэння Марыі становіцца неад'емнай часткай служэння легіянера Марыі, а менавіта адпраўной кропкай для служэння бліжнім. Легіянер прысвячае сябе, увага, Святому Духу. Легіянерская прысяга, яна скіравана да Святога Духа, і найлепш мы уваходзім у адносіны са Святым Духом, пускаем яго ў наша служэнне тады, калі мы аддадзены Марыі. Менавіта праз Духа Святого ў Марыі пачало фарміравацца цела Езуса Христа, і менавіта Дух Святы пад апекай Марыі сфарміраваў касцёл, членамі якога мы зараз з'яўляемся. Вось. Я вельмі ўдзячна, Уладзімір, што запрасіў мяне на гэты эфір. І я, як чалавек, які прадстаўляе такую агульную масу, можна сказаць, хрысціянаў, і ў той жа час асобны такі адбітак
одной з особаў Ісуса Христа. Чалавечы аблітак Божай постаці. Так, кожны з нас ім з'яўляецца. І я магу расказваць толькі асабіста пра свой шлях, але так магу заўважыць таксама, што многае пераплятаюцца ў жыцці людзей, якія сапраўды прысвяцілі сябе Марыі. Я не з'яўляюся членам легіёну Марыі, таму у тых людзей, хто нас слухае і хто не з'яўляецца членам легіёну Марыі, так, як арганізацыі, можна так сказаць, як руху, можа такое пытанне ўзнікнуць: а калі я не легіянер, то ці магу я быць адданы Марыі? Конечно, калі ты хрысціянін, то ты можаш быць адданы Марыі. Добра. А калі я не бачу сэнсу ў такім асаблівым шанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі, бо я шаную Найсвяцейшую Троіцу, напрыклад, можа ўзнікнуць такі вопрос. Я вельмі люблю такія практычныя пытанні, якія могуць ісці не ў тэме нашай размовы, калі гэта не супадае з нашым меркаваннем, напрыклад. Дарагія слухачы, гэта вельмі цудоўнае пытанне. Дрэнна, калі ў нас няма ніякіх пытанняў і мы робім толькі тое, што нам гавораць рабіць. Нармальна, што ў нас ёсць пытанне. Калі ёсць такое пытанне, а ці можна ўшаноўваць так вельмі шчыра Найсвяцейшую Троіцу без аддання сябе Марыі? Я тады хачу запытацца, каб накіраваць на адказ. Я так рабіла сама з сабой, я так шукала адказ, гэта мой шлях, просто прапаную так падумаць. А ці ёсць такія рэчы ў жыцці, якія перашкаджаюць жыць шчасліва? Калі яны ёсць, то з нечым мы асабіста не спраўляемся. Можна сказаць, што многае не залежыць ад нас, але можна сказаць, што многае залежыць ад нас, але мы не спраўляемся. Напрыклад, часта чую такое: нам калісьці такога не гаварылі. Мы, напрыклад, не ведалі нічога, Біблію не чыталі, вучылі маліцца на іншай мове, там недобра разумелі. Але сёння, у нас ёсць толькі сёння. Учора ўжо не нашае, а будучае мы яшчэ не ведаем, ці будзе яна наша. У нас ёсць толькі сёння. І вось сёння, калі ўсё-такі ў жыцці ёсць такія перашкоды, ад якіх, калі было магчыма, мы маглі адказацца, то гэта гаворыць аб тым, што нам папросту ў гэтых сітуацыях патрэбна дапамога. Менавіта з такімі меркаваннямі я падышла да свайго першага этапу пасвячэння сябе Марыі, калі менавіта я даведалася пры 33-дневную падрыхтоўку, такое духоўнае адданне, спачатку эмоцый, усяго знешняга, пасля ўнутранага, сваіх дзеянняў, сваіх пакут, сваёй радасці, адданне Айцу і Сыну Святому Духу, і завяршыла гэтым, што я аддаюся праз такое служэнне Марыі, праз тое, што яна будзе мяне весці, каб лепш выконваць Божай волю. Я прыйшла з такімі, можна сказаць, запросамі аб дапамозе. Я прыйшла да высновы, што мне ўвогуле патрэбна дапамога. Я сутыкнулася з тым, што нягледзячы на тое, што я сапраўды хачу выконваць Божую волю, у мяне не ўсё добра атрымліваецца. Гэта не толькі перашкода маіх грахі, але ўвогуле ёсць такія пытанні, якія я не магу вырашыць, якія не вядуць мяне да шчасця, а Бог мы праслаўляем найбольш, калі мы раздзяляем яго радасць. Калі мы можам парадавацца ў любой сітуацыі, бо Бог нам яе даў, мы раздзяляем яго радасць. Не было ў мяне радасці ў некаторых сітуацыях. Пазней ужо прайшлі гады, калі я ўжо больш хацела пазнаць Марыю, я ўжо заўважала, дзе пра яе напісана ў Бібліі, як у Старым і Новым Запавеце. Гэта мой шлях. І я зразумела, конечно, што мой першы запрос аб тым, што мне патрэбна дапамога, было проста вызнанне той праўды, што мне сапраўды як чалавеку патрэбна дапамога, але гэта не асноўнае. Цяпер мне хочацца проста раздзяляць радасць Бога, праслаўляць Бога найбольш. І гэта я ўжо не шукаю Марыю не для таго, каб яна мне ўвогуле дапамагала ў маім жыцці, а для таго, каб быць з ёй вельмі радасна. А наша радасць нават у цяжкіх абставінах, і найбольш яна праяўляецца ў цяжкіх абставінах, калі ёсць радасць, удзячнасць Богу нават у цяжкіх абставінах, бо нармальна не зварыце, чалавек не будзе радавацца гору, але ведаць, што з гэтай сітуацыі выйдзе адназначна, калі Бог яе дапусціў, адназначна выйдзе некае дабро. Калі з нейкай сітуацыі, гэта маё перакананне поўнае, каб з нейкай сітуацыі не выйшла нейкае дабро, Бог увогуле бы ў жыцці свету не дапусціў тое, што будзе, тое, што ёсць. Таму, што я хачу сказаць, мы можам не ведаць, што Марыя наша духоўная маці,
што яна маці нашай хрысціянскага жыцця, нашага ўнутраняга жыцця, што яна моліцца за нас, што яна у Бога перад Богам Айцом і Сынам і Святым Духам там ужо на небе, у гэтым духоўным раі, моліцца заўсёды за кожнага чалавека, нават калі ён не хрысціянін. Мы можам гэта не ведаць. Але калі прыходзіш да такой высновы, што ўвогуле гэта так, і гэта воля Божая. Божая воля была ў тым, каб прыйсці праз Марыю. Божая воля была ў тым, каб стварыць яе такой. Я калісьці чула такое параўнанне, і можа гэта быў такі не сапраўды на містычных нейкіх перажываннях, але можа все-таки на містычных. Я не ў гэты кірунак хачу скіраваць нашу размову, але ў тым, як Марыю параўноўвалі. Быў такі верш ад імя Марыі, што яна удзячная людзям, бо яна ружа, якая паднялася з зямлі, якой з'яўляюся мы, грэшныя людзі, і дзякавала, што дзякуючы таму, што мы ёсць і што нам патрэбна дапамога, Бог у сваім замысле перад стварэннем свету замысліў на свяцейшую Панну Марыю. І яна як бы удзячна нам за тое, што менавіта таму, што мы ёсць, яна стала патрэбна Богу. Яна сапраўды моліцца. Это моя выснова, якую я пацвярджаю, і мне хочацца папросту сказаць, калі у нас ёсць такая маці, чаму не прыйсці да ёй і спачатку проста паспрабаваць яе пазнаць. Пазнаеш чалавека, а яна ўсё ж такі чалавек. І не была, а ёсць. Яна тут побач з намі. Калі нам не складана размаўляць з нашымі продкамі, мы верым у душу, што нашых продкі яны прыходзяць, падтрымліваюць нас. Чаму нам цяжка размаўляць на свяцейшай Панны Марыі? Не, можна з ёй паразмаўляць. Я хочу пазнаць цябе. І я хочу сказаць, што сапраўды ў маім жыцці, высновы, якія я вам кажу, гэта праз час, праз гады перажытыя сітуацыі, звычайная жыццёвая сітуацыя і вопыт людзей, якія падзяліліся са мной з гэтымі сітуацыямі. І вось я вам кажу толькі высновы, але гэта пражытае жыццё. І вось папросту сказаць, я хочу пазнаць цябе. Але ведаеце, не проста шанаваць Марыю, таму што сказалі, так, трэба шанаваць Марыю, і нешта зменіцца ў жыцці, і будзе добра, і зараз я адкрыюся на Святога Духа, а можа нават адкрыю нейкі асаблівы дар Святога Духа і начну прарочыць або размаўляць мовамі. Ну не. Шанаванне Марыі, дзеля самого шанавання Марыі не мае ніякага сэнсу. Шанаванне Марыі дзеля дасканалага выконвання свайго паклікання, а праз яго набываць такой спакой, шчасце, радасць і праз гэту радасць праслаўляць Бога. Вось наша мэта — шанаваць Марыю, каб праславіць Найсвяцейшую Троіцу. І ведаеце, мне кранаюць словы Езуса Хрыста, якія ён гаварыў да людзей у час свайго прапаведавання. Калі б вы ведалі Айца, то ведалі і б мяне. І я магу сказаць, што калі б мы ведалі Езуса, так сапраўды яго любілі, чакалі яго слова, шукалі яго адказаў, стараліся адкрыць сваё пакліканне, ім жыць, мы б ведалі Марыю. І я упэўнена, што той шлях і мэта якога пазнаць Бога, Найсвяцейшую Троіцу, знайсці сваё пакліканне, пражыць гэта жыццё ў паўнаце і раздзяліць Божую радасць ад таго, што ён стварыў кожнага з нас, і кожную падзею раздзяліць гэту радасць. Часам вельмі цяжка раздзяліць радасць, калі гэтыя падзеі вызываюць у нас абурэнне проста. А вось праслаўленне Бога. Я праслаўляю цябе. Гэтаму вучыць Марыя. І як у гэтым вершы, про які я ўспомніла, яна дзякуе, што яна можа быць карыснай. Яна сапраўды для нас робіць многа. І ў сваім аб'яўленні ў Ласалет яна сказала, вы ніколі не зможаце аддзячыць мне. Яна не просіць падзякі, яна просіць, дазволь мне табе дапамагчы. Як Езус просіць з крыжа, дазволь мне цябе любіць. Дазвольце. Да, вось казала кажа Алена, што якая б сітуацыя складаная не была, але яна заўсёды будзе, калі з Марыяй, то яна будзе заўсёды на добрая. І такую моцную веру меў Фрэнк Дафф. Все легіянеры Марыі ва ўсім свеце, яны натхняюцца яго верай і добра памятаюць яго словы, калі ён вельмі часта паўтараў, што
Бог падтрымае сваё немоглае дзіця у любым добрым пачынанні, нават калі для гэтага спатрэбіцца цуд. Ён не баяўся брацца ні за якую працу, ні за якае служэнне. А Дублін — гэта партовы горад, і там была цэлая вуліца, которая... Усе будынкі, которые былі на этой вуліцы, это былі публічныя дамы. І там працвітаў грэх. Ніхто не хацеў з гэтым змагацца, бо ўсе былі перакананы, што гэта зло перамагчы немагчыма, кроме аднаго чалавека, заснавальніка легіёна Марыі. І ён ведаў, што Бог хоча, каб там граху не было. І яны пайшлі туды. Ім казалі, што вы не вернецеся адтуль жывымі. Але яны ўсё адно пашлі і вярнуліся жывымі. І ўрэшце рэшт такая установа, яна цалкам закрылася, бо все жанчыны, которые там былі, яны згадзіліся прыняць удзел у рэкалекцыях, пасля якіх все прымірыліся з Богом і змянілі свой лад жыцця. Праз 10 гадоў гэта вуліца стала звычайнай спальнай вуліцай горада Дубліна. Бог, калі мы верым, ён робіць такія цуды, але зноў жа падкрэслім, што важна даручыць ту справу Марыі, бо яна безаганная. Над ёй ніякае зло не мае ўлады. І калі мы ідзём з ёй, мы вельмі моцна абароненыя ад гэтага зла. Яно таксама губляе ўладу над намі. Чым больш мы ёй належым, тым менш уладу мае над намі зло. На вуліцы Дубліна легіянеры сустракалі адну жанчыну, яна жыла на вуліцы. Яе вельмі пашкадавалі і запрасілі ў прыют. Эта жанчына была з вельмі складаным характарам, яе звалі Лізі Макдермат, але яна згадзілася жыць у гэтым прыюце, хаця адносіны з Богом яе былі далёка не лепшыя. Яна пражыла там ўсё жыццё, і ўсё яе жыццё кожны дзень яна даставляла шмат клопатаў. Ламалася мэбля, біліся люстэркі, яе характар даваў сабе знаць. Ішлі гады, яна пастарэла, паслабела, захварэла і трапіла ў шпіталь. Яна прымірылася з Богом, спавядалася, стала прынимаць Священный сакрамент, і незадоўга да смерти яна сказала такія словы. Калі да яе прыйшлі легіянеры Марыі в шпіталь: передайце-ка ласка містеру Дафу, што каб не ён, то Лізі Макдермат ніколі не ўратавала сваю душу. І што варта было ствараць увесь гэты легіён Марыі для збаўлення хаця б адной душы. Шаноўныя нашы гледачы і слухачы, у жыцці кожнага з нас былі пэўныя моманты, которые павярнулі нас насустрач Богу. Это маглі быць пэўныя людзі, мама, бабуля, выпадковы чалавек, калега на працы, нейкае здарэнне ў жыцці, которое нас павярнула да Бога. Каб гэтага не было, то, напэўна, перад намі мог узнікнуць страх, што мы можам загінуць навечна. І вось за гэта трэба вельмі моцна дзякаваць Богу. І частка гэтай падзякі, я думаю, найбольшая частка падзякі для Бога было б, каб мы зрабілі тое ж самае, як некалі Бог зрабіў праз некага для нас. А менавіта адкрылі любоў Бога для іншага чалавека. Маці Божая Міжгор'е кажа, што няма людзей неверуючых, а ёсць людзі, которые не спазналі любоў Бога. Калі ласка, давайте задумаемся, што Марыя вельмі прагне, каб мы, не толькі мы былі яе абранымі і улюбленымі дзецьмі, а і тыя, хто не ведае Бога, і хто не ведае Марыю як маці сваю, таксама былі каля сэрца. І апостольскае служэнне — это якраз таксама тая цнота, которая абуджаецца ў чалавеку, который цалкам аддаў, прысвяціў сябе Марыі. Кожны, хто прысвячае сябе Марыі,
это не просто звычайны чалавек, гэта асоба. Бо кожны з нас у вачах Бога это цэлы сусвет, гэта асоба. Калі Марыя аб'яўлялася ў Міжгор'і, узенеркі Вісткі Тагіцу спыталіся: а як Марыя выглядае? Вістка адказала: калі Марыя аб'яўляецца, я гляджу на яе і бачу, як яна глядзіць на мяне. І мне складаецца такое ўражанне, што яна глядзіць так, быццам бы яна гэта я, а я гэта Дзева Марія. З такой любоўю, з такім пранікнённай пяшчотай яна глядзіць на кожнага з нас. І мы радуемся, што яна нас кліча, але было б вельмі добра, каб мы разважалі над тым, што і мы можам ёй дапамагчы тым, што таксама будзем дапамагаць іншым людзям пазнаваць Бога. Я хочу вам распавесці такія простыя моманты са свайго жыцця, калі адчувала, што я таксама маю асаблівае значэнне для гэтага свету, бо для Бога. Калісьці я была ў дэкрэтным адпачынку, такім адпачынку, калі вельмі многа гуляеш з васком, з малым сваім сынам ці дачкой па вуліцы. І я ў 13 гадзін слухала радыё Марыі, слухала ружанец. І пасля прыйшло такое натхненне. Гэты час таксама супаў з тым часам, калі я перажывала такое актыўнае адданне сябе Марыі, яно было ва ўсім. Возьми мои вочы, дай мне свае вочы, дай мне свае сілы, дай мне свае думкі. Марыя, такі быў актыўны з ёй кантакт. Зараз ужо я як бы ў ёй і ёсць, і ўжо так актыўна з ёй, можа, так не гавару такія простыя рэчы. Але тады было вельмі многа новых натхненняў, штосьці новае зрабілася, калі так я не прывыкла рабіць. І я хадзіла, малілася ружанец, а калі ён сканчаўся, я выключала тэлефон, і ў мяне было такое натхненне, што вось ідзе маладая пара, яны сварацца, памаліся за іх. Аддай у маё сэрца, Марыя, аддай у маё сэрца. Я вітай, Марыя, за іх. Вітай, Марыя, там. Калісьці быў такі час жыцця, калі я хадзіла ў іншым горадзе па вуліцах таксама. І ў гэтым раёне пазней устанавілі крыж. Менавіта па той вуліцы, дзе я хадзіла за ружанцам доўгі час па адной вуліцы. І пра ахову Марыі, ахову ад зла, ад якога увогуле мы не можам схавацца ніхто з нас, але яно не ўдарыць там, дзе можа нас зламаць. Напрыклад, калі я распаўсюджвала такія прызывы, як зараз мы з Уладзімірам так робім, аддацца Марыі, і прапанавала такую форму, 33-дзённая падрыхтоўка, можна і інакш, але гэта асноўная форма, такая стабільная форма, калі мы духоўна фармуемся і аддаёмся Дзеве Марыі. Я распаўсюджвала гэту інфармацыю, і ў адзін з дней прысніла такі сон. Вядома, сон, я не лічу, што ён такі прароцкі, але просто думка, якую ён адпавядае. Прысніўся такі сон, ён быў такі, як наяву, нібыта я прасынаюся сярод ночы і чую, што нехта так грукае мне ў дзверы кватэры. Так моцна я чую такі вецер, шелест лісцяў, нібыта так восень. І думаю, хто мне так ломіцца ў дзверы? І тут я адчуваю, што нібы хтосьці мяне саджае і накрывае плотна-плотна, такім мяккім пакрывалам, нібы даматканым, але не калючым, мяккім. Я так адчуваю ў сне, што гэта Марыя. Я так раніцай памалілася, і так я засталася пры той думцы, што Марыя прыходзіла ка мне. Я так укутала, падаткнула пад ногі, каб ні адной шчыліны не асталося. І я нібыта у сваім пакоі была, але зніклі сцены, зніклі ўвогуле ўсякія сцены, як у бясконцы прастранстве. І адчула, што увогуле хтосьці працягвае грукаць, а мне гавораць: не хвалюйся, тут няма дзвярэй, зло не ўвойдзе. Я была пад, як мы жадаем, няхай цябе накрые сваім пакровам Найсвяцейшая Панна Марыя. Увогуле пад яе пакровам гэта духоўны свет, гэта яе сэрца. І там няма дзвярэй да зла. Яно будзе грукаць, але не ўвойдзе. І закончыць можна вот такія, можа, на тым, што
Аднойчы я так гатавала на кухні, а на падаконніку стаяла фігурка Найсвятейшай Марыі Панны, ну нібы такая. Я гатавала, і было такое натхненне павярнуцца да яе і сказаць: "Я цябе люблю". Але былі іншыя людзі ў пакоі, і таму я не сказала, але праз сэрца, праз думкі сказала: "Марыя, я цябе люблю", і працягнула гатаваць ежу. І тут мне мой муж кажа: "Глядзі, мама прыслала фотаздымак". Мне так яшчэ у галаву мама так моцна сказала: "Мама". Я думаю, якая мама? Тая ці тая, нябесная ці зямная? Мама прыслала фотаздымак. І там я з фестывалю, які адбыўся 2 тыдні таму назад, стаю, а за мной Марыя і статуя, і так расцень кінула рукі, нібы ахоўваючы мяне. І ўвогуле гэту ахоўваю Найсвятейшай Марыі Панны я адчуваю у кожным кроку, можна так сказаць. Можна задаць пытанне: а ці няма слёзы ў цябе ў жыцці? Ёсць, але яны таксама пад пакровам Найсвятейшай Марыі. З Марыі слёзы яны плённыя, яны заўсёды як урадлівае семя, которое падае ў урадлівую глебу. І паверце, калі слёзы з Марыі, то яны квітнеюць як кветкі прыгожыя кружы плёнамі благословенствамі. Пасля гэтых кропляў будзе вясёлка. Да. І карацей кажучы, шаноўныя слухачы, гледачы, прысвячэнне Марыі, той, хто прысвячыў сябе Марыі, ён ніколі ні ў чым не расчараваўся. Аднаго разу да Фрэнка Дафа падышоў сябра і спытаўся, ці чытаў ён трактат Людовіка де Монфора. Містер Даф адказаў, што так, чытаў. І што? Кажа, мне гэтага не спадабалася, там занадта шмат пра Дзеву Марыю, перабольшаная яе роль, я яе чытаць ніколі не буду. І ён сказаў, ты дрэнна чытаў, прачытай яшчэ раз. Фрэнк Даф прачытаў эту кнігу яшчэ 12 разоў. Толькі на 12 раз ён зразумеў всю глыбіню гэтай ласкі, гэтага благословенства. Гэта было такое моцнае натхненне, што пасля ён мог сказаць разам з Марыяй: велічая душа моя Пана. Бо Дух Святы праз яго стварыў рух, который распаўсюдзіўся па ўсім свеце. 4 мільёны чалавек, которые па ўсім свеце несуць ласку добрай навіны, валадарства Божага для тых, хто гэтага не ведае. Фрэнк Даф меў аўдыенцыі у 5 пантыфікаў. Гэта былі яго прыватныя аўдыенцыі у Пія 11, Пія 12, Яна 23, Паўла 6 і апошнім пантыфікам, который запросил его на прыватную аўдыенцыю, быў Ян Павел II. Это было ў 70, бачце, не памятаю якім годзе, але містеру Дафу тады было 89 гадоў. Ён не пабаяўся. І з легіянерамі яны наведалі Ватыкан. Яны былі на прыёме Яна Павла II, і Ян Павел II благословіў на развітанне Фрэнка Дафа і ўсіх легіянераў Марыі ва ўсім свеце і ўсіх нас такімі словамі: Марыя пераможа. Это моцныя словы, которые прагучалі і гучаць, няхай яны гучаць у сэрцы кожнага з нас. Марыя пераможа. І Бог хоча, каб мы перамаглі разам з Марыяй. А гэта значыць, каб цалкам без астатка далі свае сэрцы. Все, што мы маем у сваім жыцці, у яе матчыны рукі. Хвала Jesús Христу. Хвала навеки. Терра Марія, шляхам легіянера Марыі.